Як гісторык вы не павінны гэта пераносіць у свае тэксты. Цябе будуць чакаць рэпрэсіі, калі ты будзеш займацца тэмай рэпрэсіяў. Амаль уся сфера навуковая, яна бюджэтная. Быць гуманітарыем у Беларусі зусім не цукар. Здароўкі, вы слухаеце падкаст Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Фізікі, лірыкі. У Беларусі сёння ўсім навукоўцам няпроста. Як складваецца лёс маладых даследчыкаў? Ці можна выжыць на заробак навукоўца? Якім чынам лепш за ўсё папулярызаваць гістарычныя веды аб мінулым? На гэтыя таксама іншыя пытанні празмаўляем з Ганнай Дзягіль, гісторыкам, кандыдатам гістарычных навук і аўтаркай гісторыка-культурніцкага падкаста «Так склалася гістарычна». Ганна, мо распавядзі, як жа ты трапіла ў навуку? Так гістарычна склалася, ці гэта было дэтэрмінавана ўжо проста прыродаю? Вітаю, Яўген. Рада вітаць усіх слухачоў падкаста «Глыбінны народ». Таксама яго слухаю з цікаўнасцю заўсёды, таму што, уласна кажучы, я таксама з глыбінаў нашай рэспублікі, з глыбінаў нашай краіны. Я нарадзілася ў вёсцы і, скажам так, не магу сказаць, што мой шлях у навуку быў дэтэрмінаваны. У прынцыпе, як можна быць дэтэрмінаваны шлях чалавека? Ён складаецца з пэўных рашэнняў яго пастаянных. Ну і мой шлях таксама не быў такі прамы, як шлях у светлую будучыню, а быў дастаткова пакручасты. Па-першае, я хочу сказаць, што самая галоўная перашкода для дзяцей, я тады была дзіцём з рэгіёнаў, з глыбінкі, гэта, скажам так, не той, каб нізкі ўзровень адукацыі, але недастаткова высокі ўзровень адукацыі, які можа даць вясковая школа. І гэта было вельмі адчувальна, калі я рыхтавалася да паступлення ва ўніверсітэт. Я ў першы год не паступіла на бюджэт, а на платным было цяжкавата вучыцца, але тым не менш, першы год я вучылася на платным. І калі ўжо пачалася вучоба, я пабачыла, што маіх ведаў, хаця я рыхтавалася на паступленне, па гісторыі вельмі не стае, вельмі іх недастаткова у параўнанні з маімі сакурснікамі з іншых рэгіёнаў, з іншых навучальных установаў сярэдніх. Вось. Але мяне ўсцешыла тое, што маіх здольнасцяў дастаткова, каб іх даганяць. І, скажам так, гэта быў такі вызов для мяне, што я ж ўсё ж такі, можа, мне падрыхтоўка не такая высокая, але ёсць магчымасць, скажам так, камунікаваць з разумнымі людзьмі, і гэта было не вельмі радасна. Вось. Таму гэта галоўная перашкода. А потым ужо такіх перашкодаў фатальных не было, таму што ўсё ж такі я там, дзе ёсць цяпер. Вось. І ўсё залежыць ад чалавека, наколькі ён прыме рашэнне займацца, ісці па гэтаму шляху ці не ісці. Наколькі я разумею, ты скончыла гістарычны факультэт БДУ. Як далей склалася твая кар'ера? Чаму ты стала прафесійнай даследчыцай? Ці магчыма наогул выжыць на заробак навукоўца ў Беларусі? Па шчырасці, я ніколі не жыла на заробак навукоўца ў Беларусі, такога чыстага навукоўца, таму што чыста навука у нас займаюцца, напэўна, гісторыкі, магчыма, у архівах, у акадэміі навук, а я неяк працавала ў іншых месцах увесь час. Але, наколькі я ведаю, тут такая асаблівасць менавіта з гістарычнай навукай, што і, ў прынцыпе, з навукай асаблівасцю Беларусі, што амаль уся сфера навуковая, яна бюджэтная. Калі ты займаешься навукай, то хутчэй за ўсё ты будзеш працаваць у бюджэтнай установе, а ў бюджэтнай установе, самі разумееце, якія ў нас зарплаты. І пасля сканчэння сапраўды БДУ, пасля сканчэння гістфаку, я пайшла працаваць у БДУ ж у галоўнае ўпраўленне навукі, то бок у ўпраўленне, у такую адміністрацыйную частку, якая кіруе ўсёй навукай універсітэту. І для мяне гэта быў вельмі цікавы досвед, таму што я пабачыла, як жывуць, можна сказаць, навукоўцы на іншых факультэтах, у іншых навуковых установах, прынамсі, універсітэту. І тут такая асаблівасць, што насамрэч гісторыкі, яны больш ідуць, імкнуцца, у масе сваёй займацца навукай, таму што, па-першае, гэта вельмі цікава. І абсалютная большасць гісторыкаў, напэўна,
іншыя людзі не ідуць туды, яны апантаныя сваёй тэмай, апантаныя набыццём новых ведаў, жыццём нашых продкаў, мінулым і не толькі нашых продкаў. Але, напрыклад, скажем так, у іншых сферах матэматыкі яны ў меншай ступені ідуць у навуковую сферу, таму што калі вы матэматык, вы можете пайсці працаваць праграмістам, нават калі вы фізік, вы можете пайсці працаваць праграмістам, а там заробкі вельмі адрозніваюцца ад заробкаў у бюджэтнай сфере. І гісторыку прасцей, скажем так, пайсці працаваць, займацца навукай, нават калі ён не працуе ў нейкай навуковай установе адмысловай. Вось калі казаць пра апантанасць сваёй тэмай, на чым ты ў выніку вырашыла засяродзіцца? Што ты даследуеш? Так склалася мая цікаўнасць, што я зацікавілася гістарычнай крытыкай старажытнага запавету, і менавіта як гістарычнай крыніцы, і выніку засяродзілася ў сваёй дысертацыі і ў сённяшніх маіх даследаваннях на гісторыі яўрэйскай 6-4 стагоддзя да нашай эры. Гэта адзін з апошніх гістарычных перыядаў, пра які расказвае стары запавет. І гэта насамрэч вельмі цікавая тэма і для беларусаў, таму што гэта час, калі складвалася ідэнтычнасць яўрэйскага народу, прычым так магутна склалася, што нягледзячы на тысячагоддзі без перабольшвання, існавання дыяспары, рассялення, існавання яўрэйскага народа без сваёй зямлі, яны не згубілі гэту ідэнтычнасць, і менавіта механізм, як яна сфармавалася, як яна захоўвалася, мяне цікавіў у маёй працы. І выніку я паспяхова абараніла кандыдацкую, вось таму цяпер у мяне ёсць навуковая ступень. Класна. У мяне адразу ёсць пытанне, звязанае акурат з гэтым. Я чуў такое меркаванне, што за савецкім часам, прынамсі пэўны перыяд, савецкая гістарычная навука, асабліва тыя, хто вывучаў там антычнасць, сярэднявечча, яны па ўзроўні сваіх некаторых даследаванняў былі часта на роўных з заходнімі даследчыкамі. То бок не адставалі ад іх, у тым ліку і таму, што на іх менш ціснула камуністычная ідэалогія. Шмат хто мог проста на пачатку сваіх даследаванняў ставіць пару цытат Маркса, Энгельса ды Сталіна да 50-х гадоў, а далей займацца сапраўднай навукай. І таму шмат тытанаў думкі выбіралі сабе менавіта гэты перыяд, каб на яго не ціснула ідэалогія і сама савецкая дзяржава. Ці ўплывала нейкім чынам і ці ўплывае дагэтуль на іншых, як ты лічыш, панаванне або засілле ідэалогіі ў Беларусі, калі пэўныя перыяды не раяць вывучаць, а пэўныя гістарычныя даследаванні наогул не бачаць свет? Так, сапраўды, за савецкім часам ёсць шмат прыкладаў, калі людзі свядома ішлі ў вывучэнне старажытнага свету, старажытнага ўсходу, але там, канечне, таксама ўплывала ідэалогія, таму што, напрыклад, гісторыя рэлігіі вывучаць было складана, таму што трэба было, каб гэта было абавязкова, скажем так, атэістычны погляд. Тэалогія, напрыклад, не развівалася. Біблістыка, яна развівалася ў меншай ступені. Але, напрыклад, калі вы вывучалі сацыяльныя працэсы, сацыяльную барацьбу, то тут можна было эканамічную гісторыю, то тут волі у даследчыкаў было больш, можна было больш дазволіць сабе, скажем так. Напрыклад, мне праводзіцца у памяці доктарская, здаецца, дысертацыя нашага беларускага даследчыка Гілера Маркавіча Ліўшыца пра іўдэйскае паўстанне, пра іўдэйскую вайну ў антычнасці супраць Рыму. Калі вось маленькая гэта правінцыя Іўдэя там паўстала супраць вялізнай імперыі і амаль што перамагло, таму што туды былі кінуты ўсе лепшыя войскі Рыму. І ён назваў сваю працу «Сацыяльная барацьба ў Рымскай імперыі», і вось гэтая назва, яна была прахадной, як казалі тады, а ўжо ўнутры ён расказвае ўсё як сумленна з пункту гледжання навуковага і з выкарыстоўваннем поўнасцю навуковай этыкі. Што тычыцца сённяшніх тэм, так, можна сказаць, што, на жаль, у нас ёсць тэмы, якія, як кажуць, недысертабельныя. Але яны адцякаюцца, скажем так, на падлёце. Не тое, каб была афіцыйна нейкая забарона, але на ўзроўні разумення
Хутчэй за ўсё, калі вы вырашыце займацца, напрыклад, рэпрэсіямі 30-х гадоў, вам будзе складана абараніцца. Але калі вы абараніліся, ніхто вам не замінае ёй займацца. Атрымліваецца такое замкнёнае кола, калі цябе будуць чакаць рэпрэсіі, калі ты будзеш займацца тэмай рэпрэсіяў. Ну так, атрымліваецца, што так. Магчыма, калі нашы слухачы ведаюць яшчэ такія тэмы недасертабельныя, то могуць напісаць. Я, магчыма, не ўсе ведаю. Так, абавязкова дзяліцеся з намі вашымі думкамі, паважаныя слухачы. Мяне што цікавіць? Сапраўды быць гісторыкам класна. Ты даследуеш нешта унікальнае, цікавае, адкрываеш для сябе і для іншых новае. Чаму тады так мала людзей ідзе ў беларускую гістарычную навуку і становіцца прафесійнымі гісторыкамі? Справа ўсё ў тых жа малых заробках? Ну, я магу сказаць, што я б не сказала, што ідзе людзей мала. Ідзе людзей, па маім адчуванню, няма статыстыкі, ідзе людзей дастаткова. Пытанне, чаму яны не застаюцца менавіта ў навуцы? Па-першае, мне здаецца, што гэта звязана з тым, што калі вы хочаце працаваць гісторыкам, то гэта хутчэй за ўсё бюджэтная арганізацыя, а гэты рынак працоўны, ён абмежаваны. І нават калі у вас ёсць шмат жаданняў, але вы хочаце уладкавацца і пры гэтым дастаткова добра жыць, то, магчыма, бюджэтная сфера гэта не для вас. Просты прыклад, калі у вас няма кватэры, за бюджэтныя заробкі вы кватэру сабе не пабудуеце. Таму трэба шукаць нейкі іншы заробак. А займацца навукай і пры гэтым працаваць у іншым месцы гэта цяжка. Вось у мяне быў такі эпізод, перыяд жыцця, калі я працавала зусім у іншай сферы, у камерцыйных арганізацыях як SMM-менеджер. Вось у мяне ёсць такі досвед. І пры гэтым фултайм, поўны рабочы дзень, і пасля працы трэба было дапісваць дысертацыю, таму што ўжо шмат гадоў я яе пісала, і трэба было абараняцца. І гэта было цяжка. Гэта было рэальна цяжка. Ты адбіраеш свой час ад родных, адбіраеш свой час ад сну, ад адпачынку. Максімальна кожную сваю хвіліну вольную на гэтую працу кладзеш. Таму, калі вы гатовыя на гэта ісці дзеля нейкай высокай мэты, у маім выпадку абароны. На той момант я ставіла перад сабой мэту абараніцца, каб скончыць гэтую гісторыю, каб мне не вісела нейкая нескончаная справа. То, так, гэта можна і гэтым займацца. Быць гуманітарыем у Беларусі зусім не цукар. Часта гэта змаганне і самаахвяраванне адначасова. А ці можна тады, як айцішнікі ў нас робяць, сканчаюць свае універсітэты тут, а потым пры вялікім жаданні могуць, у прынцыпе, лёгка з'ехаць працаваць у іншую краіну? Ці працуе такая схема для гісторыкаў? Напрыклад, я паступаю на гістфак, абіраю сабе там у якасці тэмы, старажытны Рым або гісторыю Польшчы, і потым еду такі сабе працаваць за мяжу, уладкоўваюся там. Я ж атрымаў некепскую адукацыю тут, здаецца, як пры ўсіх раскладах. Ці працуе такі варыянт? Так, канешне, працую, калі вы ведаеце замежныя мовы, і шмат якія гісторыкі так і робяць. Паступаюць у аспірантуру, едуць на стажыроўку, за мяжу, і у прыватнасці даследчыкі, якія займаюцца сярэднімі векамі, старажытным усходам. Я ведаю шмат прыкладаў, якія так і робяць і працуюць паспяхова за мяжой у Германіі, у іншых краінах. Чаму так часцей робяць, напрыклад, даследчыкі усеагульнай гісторыі? Таму што калі вы хацеце быць даследчыкам, вы павінны чытаць крыніцы на мове арыгіналу, то бок ведаць гэтую мову. Напрыклад, у мяне старажытная габрэйская мова, мне трэба яе ведаць, каб я была прафесійным гісторыкам. І акрамя таго, каб працаваць з гістарыяграфіяй, вы павінны ведаць максімальную колькасць еўрапейскіх моваў. Англійскую мову, нямецкую мову, па некаторых тэмах французскую мову абавязкова трэба ведаць. Часцей могуць гэта зрабіць людзі, якія менавіта даследуюць сусветную гісторыю. Але і даследчыкі Беларусі таксама не абмежаваны ў гэтым, таму што вельмі шмат крыніц па гісторыі Беларусі таксама на замежных мовах, на лацінскай мове, на польскай мове, на літоўскай мове, магчыма. Таму таксама такія прыклады ёсць. І цяпер я ведаю шмат прыкладаў людзей, якія з'ехалі і паспяхова займаюцца навукай за мяжой, гісторыяй Беларусі займаюцца. І тут яны ўжо не абмежаваны ў тэмах, не абмежаваны
палітычнай сітуацыі і могуць падымаць усе тэмы, якія лічаць патрэбным. А што б ты змяніла ў нашай сістэме вышэйшай адукацыі? Ці было нешта такое ў тваёй навуковай кар'еры, калі ты казала сабе, ну вось да гэтага мяне універсітэт не рыхтаваў? То бок чаго нам не дадаюць, а што, наадварот, залішняе? Ну, я магу сказаць і з таго, што памятаю, як студэнткай была, калі сапраўды скончыла, і з таго, што я бачу цяпер, калі сама ўжо працую ў сістэме вышэйшай адукацыі, на гуманітарных накірунках, прынамсі на гістарычным факультэце, мне не хапіла, і я потым пабачыла, што мне не хапіла менавіта ўмення пісаць тэксты навуковыя. Зразумела, чаму? Таму што людзей шмат, а каб чытаць тэкст уважліва навуковому кіраўніку ўсё ж такі трэба час, рэдактура, потым яшчэ раз, каб выпраўленні былі, потым каб яшчэ раз рэдактура была. І каб умець добра пісаць, трэба шмат пісаць. Ну, неяк так у нас складваецца, што пісьмовыя працы, яны больш носяць такі часам фармальны характар. Што было добра, гэта тое, што добра была развіта уменне гаварыць. Вось гаварыць мы ўмеем пасля гістфаку добра. Большасць з нас, большасць выпускнікоў умее добра гаварыць. А вось пісаць... Адзін выпускнік гістфака ў нас умее вельмі добра гаварыць, я б нават сказаў. Ну так, але ж гэта не гістфак БДУ, таму не будзем тут. Але ніхто не замінае займацца самаадукацыяй і потым вучыцца пасля, уласна кажучы, універсітэту. Я ведаю, што, напрыклад, у іншых краінах вучэбныя групы, яны проста меншыя. Калі у вас вучэбная група 20 чалавек, то, мне здаецца, складана чакаць, што ўсім 20 людзям будзе нададзена дастатковая увага іх тэкстам. А калі у вучэбная група, 10 чалавек, 15, то, мне здаецца, тут большая верагоднасць, што хаця б палова з іх сапраўды навучыцца пісаць тэксты. А што тады варта рабіць, каб гісторыяй займалася больш маладых навукоўцаў? З чаго б ты пачала ў гэтым плане рэформы, калі б была міністркай? Вось гэтае традыцыйнае маё пытанне. Калі б я была міністркай, я перш за ўсё займалася папулярызацыяй навукі сярод шырокіх колаў грамадства. Падтрымлівала б людзей, якія ў першую чаргу ствараюць кантэнт папулярны. Чаму гэта важна? Таму што чым больш людзей чытае навукова-папулярныя часопісы, навукова-папулярныя кнігі пра беларускую навуку, тым больш запатрабаваныя гісторыкі. Гэта, вось як ёсць у нас піраміда Маслоў, гэта можна сказаць, што у пірамідзе гісторыкаў, так, базіс гэта людзі, якія проста цікавяцца. Тыя людзі, якія спажываюць тое, чым займаюцца навукоўцы. То бок гэта людзі, нашы грамадзяне, у тым ліку нашы шаноўныя слухачы, гэта база, дзеля якой працуюць усе астатнія гісторыкі. І вось людзі, якія непасрэдна робяць гэты кантэнт, гэта людзі з гістарычнай адукацыі, з нейкім такім талентам папулярызацыі. Над імі стаяць людзі, якія, скажем так, пішуць больш сур'ёзныя навуковыя артыкулы, навуковыя даследаванні, і яшчэ вышэй займаюцца людзі, якія сядзяць у архівах, якія непасрэдна захоўваюць, працуюць з крыніцамі. Я бы так умоўна сказала. Таму што не заўсёды супадае, што чалавек добры навуковец і пры гэтым яскравы лектар, альбо ён можа напісаць папулярны тэкст. Гэта не заўсёды супадае. І, скажем так, я б перш за ўсё выпрацоўвала вось гэтую сістэму вытворчасці кантэнту. І па-другое, канешне, я б дала больш волі навукоўцам і аблягчыла іх долю з пункту гледжання справаздач, з пункту гледжання творчай, каб яны сапраўды маглі займацца тым, да чаго ім ляжыць душа, а не нейкімі адарванымі ад рэчаіснасці рэчамі. І што б я яшчэ зрабіла? Я б лібералізавала, скажем так, дзейнасць розных фондаў недзяржаўных.
напрыклад, прыватныя кампаніі, якія б маглі фундаваць нейкія навуковыя даследаванні, каб была не толькі бюджэтная крыніца фінансавання прыватнасці гісторыі. Ну і гэта тычыцца не толькі гісторыі. Хаця, канешне, у большасці краінаў навука яна фінансуецца у большай ступені дзяржавай, таму што гэта не дае нейкіх непасрэдных вельмі хуткіх вынікаў. Вынік навуковай працы, ён можа быць праз гады. І гэта трэба прыняць і разумець і проста часам не перашкаджаць. Самая лепшая парада заўжды. Проста не замінайце, не перашкаджайце. Слухай, адной з такіх самых рухомых частак грамадства, гэта і ў навуцы назіраецца, з'яўляецца моладзь. А наколькі маладзёнам на тым жа самым гістфаку БДУ было лёгка аб'ядноўвацца? Бо ў заходнееўрапейскіх універсітэтах адной з яскравых прыкмет з'яўляецца існаванне розных клубаў, аб'яднанняў, арганізацый пры ВНУ. А ў нас часам складваецца адчуванне, што акрамя суполкі БРСМ нічога і няма. Ну, калі я вучылася, мы самі арганізоўвалі суполку пры кафедры, людзей, якія хацелі больш шчыльна займацца, скажем так, гісторыяй па-за заняткамі, але я тут не пагаджуся, што настолькі суполкі БРСМу. У нас і цяпер на гістфаку ёсць гурткі па інтарэсам на кафедрах, там вельмі класны гурток пры кафедры археалогіі, які публікуе свае рэзультаты працы і ў сацыяльных сетках, працягвае існаваць гурток і пры кафедры старажытнага свету і сярэдніх векоў, якую я скончыла. Ёсць вельмі класны гурток ужо на працягу гадоў пры кафедры гісторыі Беларусі сярэднявечча, неяк яна так называецца. І гэта толькі фармальныя гурткі, якія, ну, скажем так, існуюць у справаздачах. А шмат яшчэ нефармальных гурткоў, нефармальных аб'яднанняў, хаця гэта больш такія сяброўскія аб'яднанні. Але я ведаю, што людзі вельмі актыўна цікавяцца і спрабуюць аб'ядноўвацца і фармальна, і нефармальна. Я чуў, што вы ладзілі нейкія фаменкаўскія чытанні на гістфаку. Што гэта такое было? Ну, гэта кшталту такога прафесійнага гумару. Некалі, калі я яшчэ вучылася, гэта было даўно, гэта было гадоў 10 таму, якраз тады стала у двухкосі модная такая тэорыя Мікалая Фаменка, расійскага матэматыка, які прапанаваў псеўданавуковую канцэпцыю новай храналогіі. Там ён нейкім чынам матэматычна яе абасноўваў, але гэта поўнае глупства, і мы, скажем так, студэнты, каб пасмяяцца з гэтага, вырашылі правесці такую іржанавуковую канферэнцыю, назвалі фаменкаўскае чытанне, і чыталі там даклады такія псеўданавуковыя, там пра роботатэхніку ў старажытнай Грэцыі, пра метад навуковага тыку як парадыгму навуковага даследавання, пра аграмадэрн. Ну, гэта такі кшталту прафесійнага гумару. Ну і вось я, прыватнасці, я працягнула гэту традыцыю ў сваім падкасце, калі на 1 красавіка зрабіла выпуск падкасту з такога кшталта паведамленнямі. Можна паслухаць таксама. Вось гэта было весела, і гэта, мне здаецца, гумар, гэта класны спосаб рэфлексіі, класная трэніроўка менавіта як рабіць не трэба, як не трэба займацца навукай, як можна рабіць, якія можна рабіць лагічныя памылкі, калі вас чытаеце нейкія такія рэчы. Супер, файная ідэя. Мне здаецца, самы час паразмаўляць у нашым падкасце пра ваш падкаст. Як табе прыйшла ідэя стварыць уласны праект, так склалася гістарычна? І чаму быў абраны менавіта аўдыёфармат, а не той же самы там відэаблог? Так, сапраўды, ідэя да мне прыйшла пасля таго, як я пачала выкладаць ва ўніверсітэце. Я выкладаю гісторыю Беларусі, і падчас маёй уласнай падрыхтоўкі да лекцыяў я пабачыла, што нягледзячы на тое, што ўжо шмат год грамадскасць, розныя нашы грамадскія кампаніі шмат вельмі робяць для папулярызацыі гісторыі Беларусі і ствараць шмат папулярнага кантэнту, яго ўсё адно бракуе. Па некаторым тэмам яго бракуе. Я думала, якія можна іншыя фарматы пашукаць, каб мне было, што б самой мне паслухаць, такога пашукаць у зручным фармаце.
Адзін з такіх фарматаў зручных гэта падкаст, калі ты там едзеш на працу альбо з працы, ідзеш па вуліцы, робіш дамашнія нейкія справы і пры гэтым уключаеш проста аўдыёперадачу па нейкай тэме. Гэта вельмі зручны фармат. А потым мне папалася рэклама падкаст лабараторыі цех 162 ад брэсцкага актывіста Дзеніса. Дзеніс, прывітанне, дзякуй вялікі, што настрою на мяне гэтую рэкламу. І гэта было такі некалькі лекцыяў пра тое, як рабіць падкасты, як рабіць гэты фармат. І дзякуючы гэтым лекцыям я пабачыла, што гэта, в прынцыпе, не складана, асабліва калі не займацца самастойным монтажом. Я па шчырасці не займаюся самастойным монтажом. Я вось супрацоўнічаю з цудоўнай студыяй Тім-Тім у Мінску, якія мне ўсё робяць, всю тэхнічную частку, а я толькі займаюся сутнасцю. Гэта не складана. І я вырашыла, чаму бы не? Можна паспрабаваць. Для мяне гэты падкаст гэта, па-першае, пераадкрыццё для сябе самой гісторыі Беларусі. Таму што я доўгі час ёй не займалася прафесійна. Вось я чытала як звычайны чалавек з адукацыяй, але як звычайны чалавек. Доўгі час я была пагружаная ў тэму сваёй дысертацыі, не бачыла нічога навокал. Для мяне гэта пераадкрыццё гісторыі Беларусі перш за ўсё для сябе асабіста, а па-другое, так як фармат падкасту, скажем так, інтэрв'ю, я запрашаю беларускіх навукоўцаў, спецыялістаў у розных сферах. Для мяне гэта адкрыццё тых прафесіяналаў, навукоўцаў, тых выбітных людзей, якія ствараюць сёння беларускую навуку, якія даследуюць вельмі класныя тэмы, якія вельмі шмат ведаюць, якія проста брыльянты, я б сказала. Таму мне дзве мэты майго падкасту. Гэта, па-першае, канешне, папулярна расказваць пра цікавыя сюжэты беларускай гісторыі, таму што я лічу, што мала папулярнай інфармацыя па гісторыі не бывае, трэба яе ствараць больш, і цяпер бракуе. А па-другое, гэта мэта расказаць беларусам пра беларусаў, пра тых яркіх людзей, тых прафесіяналаў, якія ў нас ёсць тут і цяпер. Як у аўтара падкаста пра рэгіёны, у мяне пытанне, ці будуць падымацца ў вас нейкія рэгіянальныя тэмы. Што ты хацела б яшчэ, можа быць, раскрыць, і ці ёсць нейкі запаветны грааль, пра які табе хочацца запісаць выпуск? Так, сапраўды, ёсць некалькі тэмаў, якія я хацела. Насамрэч, ёсць шмат тэмаў класных, пра якія я хачу запісаць падкасты. Напрыклад, для мяне такая ружовая мара – гэта запісаць нават серыю падкастаў пра яўрэйскую гісторыю Беларусі, таму што гэта тэма у, скажем так, школьным, прасі Господі, курсе і ва ўніверсітэце яна амаль што не раскрываецца. Я б хацела запісаць адзін альбо некалькі падкастаў пра татараў беларускіх, таму што гэта тэма таксама вельмі вялікая і суперцікавая. Я б хацела запісаць падкаст пра эпіграфічныя надпісы у Спаскай царкве ў Полацку, таму што таксама гэта жывое сведчанне паўсядзённасці з самай нашай старажытнасці, старажытнай нашай гісторыі. І такіх тэмаў шмат, і я спадзяюся, я да ўсяго дайду. І не тое, каб я некага запрашаю, альбо некага не запрашаю. Я рада бачыць усіх прафесійных гісторыкаў, якія займаюцца той ці іншай тэмай, проста, магчыма, пра некага я не ведаю. І я для сябе таксама пераадкрываю вось гістарычную навуку у Беларусі, таму што, зноў-такі, я сама займалася менавіта старажытнасцю і не выкарыстоўвала навуковы досвед гісторыкаў Беларусі, таму што яны займаюцца зусім іншай тэмай. Калі вось вы выдалі кнігу, калі нас чуюць гісторыкі, калі вы выдалі кнігу, напісалі артыкул, і вы хочаце аб гэтым расказаць, я абсалютна адкрыта для прапановаў. Адзінае, што мяне стрымлівае, гэта тое, што
Проста нават дамовіцца, калі сустрэцца, гэта часам складана, таму што усе мы працуем і ўсе мы рознымі справамі займаемся, акрамя запісаў падкасту. Сапраўды, у нас ёсць і іншае жыццё, акрамя запісу падкастаў. Слухай, а што цябе радуе ў прафесіі, а што, наадварот, можа быць, бесіць, напружвае? Ведаеш, вось радуе, зараз паспрабую сфармуляваць, найвялікшая радасць – гэта новая веда, нейкае новае веданне. Нават калі яно зусім маленькае. Вось, напрыклад, там чытаеш крыніцу, чытаеш даследаванні па гэтай крыніцы і бачыш, што нешта не асветлена нейкая тэма, і потым даследуеш далей і раскрываеш вось гэтую аспект нейкі, і вось гэты рух наперад, вось гэта новая веда, яна у мяне вызывае такое светлае пачуццё ў сэрцы, што вось нешта новае, нейкае адкрыццё, і хочацца гэтым падзяліцца. Мне здаецца, больш выразна гэта у тых, хто працуе ў архівах, калі доўга вывучаеш, там, напрыклад, жыццё чалавека і, напрыклад, не ведаеш, што ён рабіў у пэўны перыяд жыцця, а потым знаходзіш новы дакумент, які пралівае свет на гэты перыяд жыцця, і гэта можа быць сенсацыяй проста. Вось я недавно записывала падкаст з адным з гасцей, і яны рыхтуюць кнігу пра мануфактуру, якая выпускала слуцкія паясы, і я не магу сказаць, што яны там адкрылі, але гэта будзе проста сенсацыйная кніга. Я спадзяюся, да канца года яны яе ўсё ж такі выпусцяць, і калі вы яе пабачыце, я вам проста паверце мне, гэта проста бомба, што там будзе, і сачыце за навінамі, проста сенсацыйныя веды, якія вы даведаецеся пра нам так вядомыя слуцкія паясы. Напружвае, вось бесіць, калі людзі мне кажуць, што гісторыю пішуць пераможцы, што ой, што там гэта гісторыя, ніхто не ведае, як там было на самай справе. Бесіць, калі людзі кажуць, што новая ўлада ўсё перапіша. Мне гэта бесіць. Магчыма, таму што доля праўды ў гэтым ёсць, і я з гэтым не згодна, што так ёсць. Пэўна, таму мяне гэта бесіць, таму мяне гэта чапляе. І калі я чую ад чалавека такія высказванні, то я звычайна вельмі спрачаюся, што, магчыма, калі так і ёсць, то так і не павінна быць. Таму што, калі мы займаемся навуковай працай, мы павінны прытрымлівацца навуковай этыкі. Аб'ектыўнасць, прынцып гістарызму і неперадузятасць. Вось у якасці прыкладу неперадузятасці можна прывесці пазіцыю шмат якіх гісторыкаў, якія даследуюць менавіта рэлігію, і вось прыватнасці стары запавет, новы запавет. То бок гэта такая тэма ангажаваная, таму што мы так ці інакш знаходзімся ў кантэксце хрысціянскай цывілізацыі, але наш хрысціянскі светапогляд, нават калі вы вельмі рэлігійны чалавек, ён не павінен уплываць на тое, што вы пішаце у сваіх навуковых даследаваннях. Нават калі вы лічыце, што Христос, напрыклад, існаваў насамрэч, і гэта сын Бога, то як гісторык вы не павінны гэта пераносіць у свае тэксты. Напрыклад, калі вы даследуеце пытанні гістарычнасці Хрыста. Калі крыніцы нам кажуць, што ён быў, альбо што яго не было, то вы павінны прытрымліваць вось гэтай навуковай этыкі таго, што напісана ў крыніцах, і крытыкі гэтай крыніцы. Файны падыход. Толькі так, з дапамогай сапраўднай навукі, мы пераможам гэтае царства невуцтва і цемрашальства. Выдатна пагаманілі сёння з Ганнай Дзягель, гісторыкам, кандыдатам гістарычных навук ды аўтаркай класнага гісторыка-культурніцкага падкаста «Так склалася гістарычна». А мне застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы можаце знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Не забывайцеся на рэгіёны родныя ды іх мінулае, каб зусім не ўмёрлі. Дзякуй, вялікі Еўген, за запрашэнне. Вывучайце гісторыю, чытайце кнігі, слухайце падкасты. Чытайце кнігі, вывучайце гісторыю. Всё.